Дарагія суродзічы, сябры, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з угодкамі того слаўнага дня, калі наш народ стварыў пасля доўгай няволі сваю першую мадэрную незалежную дзяржаву, Беларускую Народную Рэспубліку. Прысвячаю мой сёлетні зварот героям, якія выйшлі пасля жнівеньскіх выбараў сотнямі тысяч на вуліцы нашых гарадоў пад чырвона-белымі сцягамі, а таксама беларусам замежжа, якія іх падтрымалі ў іх змаганні за праўду і людскую годнасць, адабраных у іх здраднікам на службе суседняй імперіі. Хочу сказаць усім вам, мае дарагія сябры, як я моцна ганаруся вамі. 3 гады таму, з нагоды стагоддзя ПНР, я выказала веру, што вы, нашая моладзь, вызваліць Беларусь ад дыктатуры і што, нягледзячы на тое, што вы цярпелі 26 гадоў пад ботам камуністычнага спадкаемца, вашая нябачная зброя, вашае пачуццё прыналежнасці да беларускай зямлі і вашая генетычная памяць перамогуць усе перашкоды на вашай дарозе, асабліва страх, на які разлічваў дасюль несумленны узурпатар, фальсіфікуючы выбары. Працэс пачаўся. Веру, што здзек, на які рэжым яшчэ ўсё дазваляе сабе, хутка дасць месца светлай, вольнай і дэмакратычнай Рэспубліцы Беларусь. А ў міжчасе моцна прашу вас, не трацьце надзеі. Заставайцеся з'яднанымі і салідарнымі пад знакам пагоні. Вашая салідарнасць, ваш гераізм, вашая любоў да свае бацькаўшчыны і да найбліжэйшых вам людзей, вашых братоў і сёстраў беларусаў, перамогуць нялюдскі рэжым, які ўжо столькі гадоў здзекуецца над вамі. Веру, што, як гэта абяцае наш нацыянальны гімн, разам мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Дык дай Божа, жыве Беларусь!